Ці ведалі вы, што будынак гродзенскага тэатра лялек не толькі з'яўляецца найстарэйшай тэатральнай пляцоўкай Беларусі, але і за сваю гісторыю паспеў пабываць публічным домам і месцам, дзе выступаў Іосіф Сталін. Цікава? Калі так, то стаўце падабайку, падпісвайцеся на канал і мы пачынаем. Гісторыя гэтага месца пачынаецца яшчэ ў 18 стагоддзі, калі гродзенскі стараста Антоній Тызенгаус заснаваў у Гродні прыгонны тэатр. У той час тэатральныя пастаноўкі праходзілі ў адной з заляў яго палаца, а для выступленняў запрашаліся італьянскія артысты, музыканты і балетмайстры. Нават сам Тызенгаус арганізаваў тэатральную школу, у якой дзеці прыгонных сялянаў вучыліся музыцы, танцу і акторскаму майстэрству. Але будынак, які сёння ведаюць усе гараджане, быў узведзены пазней, у 1780-х годах па ініцыятыве пляменніка караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Спачатку будынак выкарыстоўваўся як манеж, але хутка яго пераабсталявалі для правядзення оперных і балетных спектакляў. У 19 стагоддзі ён неаднаразова перабудоўваўся, і ў ім выступала трупа Саламеі Дэшнер. У міжваенныя часы тэатр насіў назву ў гонар пісьменніцы Элізы Ажэшкі, якой недалёка ад тэатра быў усталяваны помнік. Дарэчы, пра яго ў нас ёсць асобнае відэа, таму паглядзіце, калі яшчэ не бачылі. З канца 1940-х гадоў у будынку размяшчаўся Гродзенскі драматычны тэатр, а ў 1984 годзе сюды пераехаў Гродзенскі тэатр лялек. Цікава, што ў 2012 годзе адбылася маштабная рэканструкцыя будынка, якая вернула яму выгляд 18 стагоддзя. Былі адноўлены страчаныя вежы над уваходам і адрэстаўравана крыштальная люстра 1902 года. Сам тэатр сёння гэта не толькі спектаклі для дзяцей і дарослых, але і захапляльная гісторыя. У 1990-е гады тут размяшчалася знакамітая кавярня «Батлейка», дзе збіраліся вядомыя беларускія музыкі, пісьменнікі і гісторыкі. На фотаздымках можна ўбачыць і Лявона Вольскага, які разлівае тут піва, і паэта Рыгора Барадуліна ў атачэнні іншых дзеячаў культуры. Гэта месца стала своеасаблівым цэнтрам беларускай культуры і пакінула незабыўны след у памяці гараджан. Але яшчэ цікавей, што ў 1991 годзе у будынку здымалі фільм «Брюнетка за 30 копеек». Паводле сюжэта тут размяшчаўся публічны дом, арганізаваны ў памяшканнях краязнаўчага музея ў выдуманым горадзе Валуйск. Акрамя гэтага, сцэна тэатра стала месцам для выступлення двайніка Іосіфа Сталіна у фільме «Кааператив Политбюро» или «Будет долгим прощание», што дадае будынку асаблівую кіношную гісторыю. Что, друзья, соскучились по товарищу Сталину? Ці глядзелі вы гэтыя фільмы? Пішыце ў каментарах і дзяліцеся сваімі ўражаннямі. А калі хочаце даведацца больш пра цікавыя месцы Гродна, падпісвайцеся на нашыя старонкі ў Telegram і Instagram. Таксама каманда Гродна 1127 будзе вельмі ўдзячна за вашу падтрымку на Buy Me a Coffee альбо спонсарства на YouTube. Спасылкі шукайце ў апісанні пад відэа.